Якуб Колас. Урывок с трилогии на русском. Отшумели свой час неспокойные осенние ветры. Низкие, разорванные ветром метушливые хмары выплакали холодные слезы. Короткие змрочные дни наводили понылость и смуток, пригнетали добрый настрой адчуванні. Быў той час, калі людзі прасілі: прыходзіла б ужо зіма, няхай бы падсушылі марозікі зямлю, каб яна не тапілася ў гразі і ў балоце. І вось у адзін дзень бязладныя, неспакойныя хмары, нібы спалоханыя птушкі, падняліся вышэй, зрабіліся болей тугімі. Падзьмула з поўначы здаровым халадком. Зямля сушэла, пакрывалася цвёрдаю скарынкай. А пад поўнач пасыпаў сняжок. Заложаны, спорны, густы і сухі. Снег ішоў усю ноч і ўвесь заўтрашні дзень. Пад вечар снег сумяўся. На захадзе бліснула журботная, ласкавая усмешка сонца і патухла. У небе засвяціліся першыя зоркі, прыціснуў мароз. Кругом было так чыста, такая бель, што сляпіла і адбірала вочы. Лес пасвятлеў, пабялеў і пазбыўся свае хмурай панурасці пад белымі, чысцюткай посцілкамі. Кашлатыя лапы ялін гнуліся пад халодным пластом снегу, а маленькія елачкі на ўскрайку лесу і пні панадзявалі пышныя, белыя, скругленыя шапкі башлыкі і хаваліся пад імі. І нельга было ўтрымацца, каб не памерыць сваімі нагамі глыбіню снегавога покрыва.